Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Любчанскі замак. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, распавядзіце, калі ласка, пра мястэчка Любчу. Мястэчка Любча Навагрудскага ваяводства, як тады казалі, на сучаснай Наваградчыне, гэта адно з найпрыгажэйшых беларускіх мястэчак. Мястэчка, якім валодалі кішкі, якім валодалі радзівілы. Мястэчка атрымала сусветную знакамітасць у 17 стагоддзі, калі ім валодаў Януш Радзівіл. Януш Радзівіл запрасіў у Любчу Яна Амоса Каменскага, кажуць, айца-заснавальніка сучаснай педагогікі. І той нават пагадзіўся, але пазней прыняў іншую прапанову, таму што яго як пратэстанта выгналі з Нямецчыны, калі была 13-гадовая вайна, і ён шукаў прытулку. Ну, ён спыніўся ў Польшчы, не даехаў трохі да Любчы, але павінен быў жыць у Любчы. Любчанская друкарня пратэстанцкая самая знакамітая і самая працяглая па часе свайго існавання. У часе Януша Радзівіла і Багуслава Радзівіла яна выдала 59 выданняў, у параўнанні нават больш, чым берасейская друкарня. Мы ведаем, што берасейская друкарня каля 40 выданняў, там 59 выданняў. Канешне, мястэчка Любча – гэта славутасць Беларусі, якая мае вялікую гісторыка-культурную каштоўнасць, тое асяроддзе любчанскае. Гісторыя будаўніцтва замка. Адной з самых галоўных славутасцяў быў Любчанскі замак і з'яўляецца Любчанскі замак. Ён быў збудаваны ў 1581 годзе. Нават захаваўся такі флюгер, і на тым флюгеры была выбіта вось гэта дата. Верагодна, ён будаваўся ў 16 стагоддзі Янам Кішкам. Ян Кішка, адзін з такіх неардынарных людзей, ён пастаянна быў у пошуках Бога, пастаянна быў у рэлігійных пошуках. Ён перажыў такую эвалюцыю духоўную паміж каталіцызмам, кальвінізмам, арыянствам, вось тут ён дзесьці шукаў. Пра сапраўдную прыроду Хрыста вось быў пошук. Ён заснаваў некалькі друкарняў, у тым ліку знакамітую Лоску. Ён быў апекуном Сымона Буднага. Ён запрашаў да сябе гнаных пратэстантаў у час контррэфармацыі. От ён збудаваў гэты замак, змяшанне стыляў готыкі, рэнесансу, палацу і замка. Ён збудаваў парк. І, канешне, гэта была такая пэрліна Наваградчыны, адзін з самых прыгожых палацава-замкавых комплексаў, які ўжо ў 17 стагоддзі, як я ўжо казаў, перайшоў да Радзівілаў, і Радзівілы ўжо яго дабудавалі. 4 вежы было ў замку, 4 сцяны, там захоўвалася вельмі шмат розных цікавых радзівілаўскіх дакументаў. Гэта быў такі адзін з культурных цэнтраў і адна з радзівілаўскіх рэзідэнцыяў. Пералічце ўладальнікаў. Замак ён належаў кішкам, роду кішкаў. Пазней ён належаў роду Радзівілаў. Замак на працягу сваёй гісторыі ён перажыў вельмі такую сур'ёзную эвалюцыю. У тым сэнсе, што ў 17 стагоддзі ён быў разбураны. Пачаў адраджацца толькі ў 19 стагоддзі, калі быў створаны знакаміты Любчанскі палац. Будынак палацу быў на тэрыторыю замку, ось аблямаваны замкавымі сценамі. І ў гэтым сэнсе, канешне, для любчанскага асяроддзя было вельмі важным момантам таго, што частка вежаў яны захаваліся да 19 стагоддзя, і пазней, паколькі яны былі закансерваваныя, яны дайшлі і да нашага часу. Галоўныя гістарычныя падзеі, звязаныя з Любчанскім замкам. Калі казаць пра гістарычныя падзеі, то трэба адзначыць вайну сярэдзіны 17 стагоддзя, вайну з маскоўскай дзяржавай. Таксама трэба адзначыць Першую сусветную вайну, Другую сусветную вайну. У час рэстаўрацыі былі знойдзены вельмі шмат артэфактаў. Ну і калі казаць пра ваенныя падзеі, то найбольшыя страты вось якраз былі імі і нанесены Любчанскаму замку, як і іншым замкам Беларусі. Разбурэнне і аднаўленне. Рэшткі 2 вежаў толькі засталіся. Гэта кутняя вежа, якая выходзіла на бераг Нёмана, і уездная вежа.
Калі казаць пра архітэктуру, ну, напрыклад, уязная вежа, яна мела 3 ярусы з байніцамі для гарматнага агню і для мушкетнага агню. Таксама гэта вежа мела такую функцыю, яшчэ выконвала вязніцы, там, дзе трымалі вязняў. Кутняя вежа, яна мела вось абарончае значэнне. Але ўжо ў 18 стагоддзі замак губляе сваё абарончае значэнне, і ён перастае быць важным апорным пунктам, прыходзіць у заняпад. До конца 40-х гадоў 20 стагоддзя, ну, фактычна нічого не застаецца. Аднак праводзяцца археалагічныя экспедыцыі. Вось Ігор Чарняўскі там капае замак, беларускія навукоўцы-археолагі, і яны выяўляюць, што ёсць падмуркі. У пачатку 21 стагоддзя, 2003 годзе, быў створаны такая ініцыятыва на чале з Іванам Пячынскім, ураджэнцам Любчы, які ён сам распавядаў падчас сустрэчы выпускнікоў. Ён вырашыў трошкі пачысціць тую тэрыторыю, дзе ён вучыўся ў школе, таму што там была на тэрыторыі замка ў савецкай часы школа. І пачалося аднаўленне Любчанскага замка. Быў створаны фонд на Любчанскі замак, адбудавана кутняя вежа, адбудаваная уязная вежа, сцяна паміж імі адбудавана. Удзельнічалі студэнты Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэта, стваралася некалькі праектаў, беларэстаўрацыя, розныя фірмы, якія хацелі таксама далучыцца да гэтага замка. Але таксама, ну, вось, з аднаго чалавека пачалося. Адноўлены 2 вежы, сцяну аднаўляецца 3-я вежа. Замак сёння. На сённяшні момант гэты замак мае самую вялікую перспектыву быць адноўленым з тых замкаў, якія разбураны. Ну, калі казаць пра тое, што ў Беларусі ёсць шэраг замкаў, якія проста ў руінах, нават замак у Наваградку, ну, там толькі кансерваваныя руіны, ці замак у Крэве, то замак у Любчы гэта ўжо ў значнай ступені адбудавана. Вось з 2003 году прайшло ўжо 23 гады. І далей вось Іван Пячынскі, ён працягвае гэту працу. Ён застаецца такім энтузіястам. Канешне, заўсёды ёсць там летнікі, валанцёры, людзі, якія прыязджаюць там працаваць, студэнты. І гэта дае вялікую такую выхаваўчую функцыю і стымул таго, каб аднаўляць родную спадчыну. Любчанскі замак ці замак кішак і радзівілаў – помнік палацава замкавага дойлідства. Замак з'явіўся на рубежы 2 эпох – готыкі і рэнесансу і ўвабраў у сябе рысы абодвух архітэктурных стыляў. Любчанскі замак – адзін з апошніх помнікаў традыцыйнага замкавага будаўніцтва. У 1964 пры школе, якая займала будынак замка, быў арганізаваны краязнаўчы музей. У 2003 годзе утварыўся дабрачынны фонд «Любчанскі замак», які па сённяшні дзень сіламі валанцёраў-энтузіястаў праводзіць аднаўленне замка. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!